Ну і на што тут вазон стаіць? Хто яго сюды прынёс? Яму тут не месца. Кветкі яны тут паставілі. Даведаюся я, хто гэта зрабіў без майго дазволу. А гэта што такое? Хто дазволіў? Знайшліся мне мастакі. Вось толькі дазнаюся, хто гэта зрабіў. Вось толькі дазнаюся. Так, што тут яшчэ не так? Трэба ўсё добра агледзець. А то бачыш ты іх. У мяне ніхто нічога не спытаў, а нарабілі тут спраў. О, кніга новая. Хоць штосьці добрае. Так, пачытай лепей, чым на гэты вэрхал глядзець. Так, ой. Так. Ну, хто так піша? Не буду я яе чытаць. Так. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне Топа. Гэта ты вазон сюды паставіла? Я? А чаго ты так крычыш? І чаму не вітаешся? Можа, і на дошцы ты намалявала? Так, я. Але чаму ты такі злосны? Чаму я злосны? Не ведаю. У цябе нешта здарылася? Нічога не здарылася. У мяне ўсё добра. Ну тады супакойся. Давай з табой пагуляем. Давай. А ў што? Ну, у хованкі. Якія хованкі? Ну што гэта за гульня, хованкі? Ну ты ж раней заўсёды гуляў у яе з задавальненнем. Прыдумала! Ніколі з задавальненнем у хованкі я не гуляў. Ну, добра. Не хочаш у хованкі? Давай будзем маляваць. Добра, давай маляваць. Алоўкамі ці фарбамі? Алоўкамі. Я зараз іх прынясу. Нейкая яна сёння, нейкая зусім не таварыская, нейкая раздражнёная. Складана сёння мне з ёй будзе. Вось, вось. Опа! Я буду маляваць асенні парк. Возьму жоўты колер, зялёны і чырвоны. Я хацеў маляваць асенні парк, і гэтыя алоўкі бяру я. Але ж я першая прыдумала. Яна першым гэта прыдумаў я. Всё! Папрашу мне не перашкаджаць. Ну, добра, добра. Тады у мяне будзе карціна «Успамін». А гэта што такое? На маёй карціне будзе ўспамін пра лета. Ну, каму гэта цікава? Мне цікава. Ну-ну. Успамін пра лета. Пра лета. Штосьці тут не тое. Успамін пра лета. А што тут не тое? Усё добра. А ў цябе? Топа! Выдатна ў цябе атрымліваецца. Яна! Не трэба мяне супакойваць. Я сам ведаю, калі ў мяне добра атрымліваецца, а калі не вельмі. Ну чаго ты сёння такі? З табой немагчыма ні размаўляць, ні гуляць. Ой. Прывітанне, мае маленькія сябры. Прывітанне, феечка. Прывітанне. А чаму Топа такі насуплены, на сябе не падобны? Да гэта зусім не наш Топа. Што? Я Топа! А Яна сёння ўвесь вечар надо мной насміхаецца. Праўда? Ага, здзекваецца з мяне. Перашкаджае. Ды Ты ўсё. Не, так усё. Не так ёй. Гэта не так, гэта не так. Ды я. Во. Стоп, Топачка. У цябе што, дрэнны настрой? Вельмі. Але я не думаю, што табе яго наша Яна сапсавала. Да у мяне з самай раніцы дрэнны настрой. Толькі я ўстаў, як адразу у мяне настрой сапсаваўся. І мяне ўсё раздражняе. Феечка, а вы можете Топе дапамагчы? Я паспрабую. А цяпер, Топачка, уздыхні глыбока. Уздыхні?
и выдохни. Выдохни. И коли тебе захочется с кем-нибудь посвариться, полечи до 10. До 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скажи, Топочка, тебе хочется гулять у одиноте? Не, гэта сумно. Згодная. Одному гулять зусім не цікаво. А тебе подобается, коли на тебе злуются, кричать? Кому ж такое сподобається? Нікому. С кем бы ты гулял с задовольнением? С насупленным, незадоволенным сябром? Ці з вясёлым? Ну, конечно, вясю. Кожнага часам бярэ ў палон дрэнны настрой. Такое сапраўды бывае. І што тады рабіць? Перачакаць, заняцца любімай справай, узгадаць вясёлыя моманты, пабыць пэўны час у адзіноце. Трэба стрымліваць сябе, не грубіць, не сварыцца і не псаваць настрой іншым. Яночка, выбачай, я дрэнна сябе паводзіў. Таму што ў цябе быў дрэнны настрой. Але пра гэта мы ўжо забыліся. Так. Таму самы час глядзець мультфільм. Ну што, мае маленькія сябры, самы час класціся спаць. Жадаем усім добрай ночы. Добрага настрою і салодкіх сноў. Добранач. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихий